Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик, у ефірі «Об'єктив». І зновку новини вірують і буяють, а журналісти Белсата освітляють події насуперек арештам і штрафам. В свободной Беларуси будет что предложить мировому сообществу. Святлана Тихановская з візитом у Варшаве. З'ехала такая колькасць людзей, што фактычна мы ўжо кажам пра праблему бежанства. Гэта менавіта тыя праблемы, которые выбрана лідар беларускага народа Святлана Тихановская як лідар і вырашае сёння. Дружинники у масках замест тітушак. Половина страны дружинники, а вторая половина в тюрьме сидит. Ці змогуць грамадзяне стварыць свае свабодныя дружыны? Коронавірус у школах ёсць, а каранціну няма. У Менскай 66-й школе, напрыклад, хварэе больш за палову педагогаў, але кажуць пра гэта толькі на умовах ананімнасці. В понедельник никто не пришел, во вторник не пришел, в среду родители сами повели детей в поликлинику. Другі візіт Святланы Тихановскай у Польшчу. Удзельніца прэзідэнцкіх выбараў, якую ў Еўразвядзе лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу, сустрэлася і з польскім прэм'ерам Матэўшам Маравецкім, і са шматлікімі суайчыннікамі, вымушанымі з'ехаць за мяжу. Ольга Старсіна. Сённяшні дзень Святланы Тихановскай распісаны па гадзінах. 8 раніцы сустрэча з мэрам Варшавы Рафалам Часкоўскім. А 9 размова з кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта Польшчы Кшыштафам Шчэрскім. 10:30 прамова ў каледжы Еўропы. Кузні кадраў для еўрапейскай палітыкі. 14 гадзіна. Сустрэча на высокім дзяржаўным узроўні з прэм'ер-міністрам Польшчы Матэўшам Маравецкім. Пра дэмакратычныя імкненні беларусаў, цяперашняя сітуацыя ў Беларусі і форма далейшай дапамогі для апазіцыі да рэпрэсаваных асобаў сталіся асноўнымі тэмамі, якія мы закранулі падчас сённяшняга, яшчэ аднаго за апошні час візіту Святланы Тихановскай у Польшчу. Яна не збіраецца здаваць пазіцыяў, і мы, наколькі цяпер магчыма, будзем салідарна падтрымліваць яе ў гэты цяжкі час. Гэткія словы напісаў польскі прэм'ер пасля сустрэчы, на якой Святлана Тихановская ўзняла пытанне спрашчэння візавых і міграцыйных працэдураў для беларусаў, спосабу падтрымання і рэабілітацыі асобаў пацярпелых ад дзеянняў сілавікоў, а таксама абмеркавала стыпендыяльныя праграмы для моладзі і спартоўцаў. Хочу сказать, пользуясь случаем, поблагодарить еще раз правительство Польши за то, что делает все возможное и невозможное для того, чтобы поддержать белорусских людей, белорусский народ в нашей борьбе за наши права в такой сложный период. 15:30. Тихановская у Цэнтры беларускай салідарнасці для дапамогі рэпрэсаваным суайчыннікам. Гэтак паводле Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы за 2 апошнія месяцы больш за 700 беларусаў прыехалі ў суседнюю краіну па гуманітарным калідоры. 170 чалавек папрасілі міжнароднай абароны. Дзясяткі людзей уехалі ў Польшчу без візаў. Усім ім патрэбная дапамога, легалізацыя перабывання, матэрыяльнае падтрыманне, а таксама працаўладкаванне ці залічэння ў ВНУ. З'ехала такая колькасць людзей, што фактычна мы ўжо кажам пра праблему бежанства, а не проста невялікай колькасці з'ехаўшых людзей. Гэта менавіта тыя праблемы, которые выбрана лідар беларускага народа Святлана Тихановская як лідар і вырашае сёння сваімі сустрэчамі, сваімі размовамі як з прадстаўнікамі польскага ўраду, так і з прадстаўнікамі беларускіх цэнтраў у Польшы. Святлана Тихановская перадала польскаму боку распрацаваную беларускімі праваабаронцамі, юрыстамі і Цэнтрам беларускай салідарнасці прапановы, каб як найхутчэй развязаць праблемы беларусаў, вымушаных пакінуць сваю краіну. Дорогие студенты, выкладчики Варшавского университета, организаторы стипендиальной программы «Імя Кастуся Каліновскага». 17:30. Святлана Тихановская бярэ ўдзел ва ўрачыстасцях стыпендыяльнай праграмы «Імя Каліновскага», якая дапамагае адлічаным беларусам атрымаць еўрапейскую адукацыю. Улады бояцца іншадумства ў акадэмічным асяроддзі. Улады бояцца вас, моладзі, бо вы сапраўдная сіла, вы будучыня. І на гэтым працоўны дзень Святланы Тихановскай не скончыўся. У гэтыя хвіліны ў яе сустрэча з каардынацыйнай радай. Ольга Старасціна, Белсат. За візітам Святланы Тихановскай сочыць таксама наш калега Віталь Бабін, які цяпер знаходзіцца каля палацу прэзідэнта Польшчы на вуліцы Бельведэрскай у Варшаве.
Віталь, распавядзі, калі ласка, з кім там сёння сустрэлася Святлана Ціханаўская, якую ў еўразвязе лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Вітаю, Ярослава, вітаю, шановныя гледачы аб'ектыву. Сёння сапраўды 9 раніцы Святлана Ціханаўская сустракалася з шэфам, кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта Польшы Крzysztofem Szczerskim. Таксама вялася размова пра дапамогу рэпрэсаваным беларусам, а ў сваю чаргу Святлана Ціханаўская падзякавала ураду Польшы за, канешне ж, падтрыманне незалежных медыяў і у тым ліку адкрыццё праграмы Каліноўскага, пра якую вось казалася у папярэднім матэрыяле Ольгі Старасцінай. Варта адзначыць, што фактычна ўсе сустрэчы сённяшнія Святланы Ціханаўскай праходзілі без удзелу прэсы, аднак пры павышаных захадах бяспекі картэж Святланы Ціханаўскай суправаджала не толькі варшаўская паліцыя, аднак і супрацоўнікі спецслужбаў. Здымачная група Белсату таксама заўважыла сярод тых, хто ахоўваў сёння лідарку беларускага пратэснага руху і людзей з аўтаматамі, пільны дагляд абсалютна на ўсіх узроўнях, хіба што такі ўзровень можна назіраць толькі у аховы Александра Лукашэнкі. Ну а што датычыць самой атмасферы, у якой праходзілі гэтыя сустрэчы, то, канешне, Святлану Ціханаўскую былі рады сустракаць як і ў канцылярыі прэм'ера Матэуша Маравецкага, так і ў Бельведэрскім палацы, за якім, каля якога мы сёння знаходзімся і знаходзімся зараз. І, канешне, абодва бакі дамовіліся пра тое, што будзе спрошчана працэдура атрымання гуманітарных візаў, пра магчымасць працаваць беларусаў, якія прыехалі па гуманітарных візах у Польшу і працаваць тут надалей. Ну і, канешне ж, сустрэча з іншымі чальцамі каардынацыйнай рады, якія знаходзяцца ў Варшаве. Гэтая сустрэча адбываецца гэтымі хвілінамі. Ярослав. Дзякуй, Віталій. З намі на сувязі з-пад палацу прэзідэнта Польшы на вуліцы Бельведэрскай у Варшаве быў Віталь Бабін. А мы працягваем. Чарговая праява дзяржаўнай цэнзуры. Тэлеграм-канал «Нехта Лайв» цяпер забаронены. Улады Беларусі прызналі экстрэмісцкім і сам канал, і нават яго лагатып. Мы продолжаем свою работу, как и раньше. Изменили название канала, потому что многие люди все-таки опасаются еще, зная ненормальность этой системы, когда могут привлечь только за подписку на канал. Мы гибкие, мы изменили сразу же название. Возможно, поменяем немножечко логотип, чтобы формально, опять же, прицепиться было не к чему. Цэнтральнага раёну Менску палічыў, што канал утрымліваў інфармацыю з заклікамі да масавых беспарадкаў у перыяд з 9 да 11 жніўня. Цяпер Міністэрства інфармацыі мусіць неадкладна ўключыць тэлеграм-канал «Нехта Лайв» і ягоны лагатып у рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, а таксама абмежаваць распаўсюд і доступ да іх. Справу разгледзелі з падачы ГУБАЗІК, галоўнага ўправлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Міністэрства ўнутраных справаў. Канал «Нехта», заснаваны блогерам і журналістам Сцяпанам Святловым, самы папулярны тэлеграм-канал у Беларусі. На яго падпісаны 2 мільёны асобаў. Апошнія месяцы галоўныя тэмы, якія асвятляе рэдакцыя тэлеграм-каналу, гэта масавыя пратэсты супраць дыктатуры Лукашэнкі і міліцэйскага садызму. Ну і ў працяг тэмы Святлана Ціханаўская заклікае сілавікоў перайсці на бок народу і не выконваць злачынных загадаў. Паводле агучанага ультыматуму, міліцыянты і спецслужбы маюць на гэта 5 дзён, а сілавому апарату не хапае людзей. Хтосьці публічна здае пагоны, хтосьці звальняецца ціха. У дапамогу міліцыянтам сталі набіраць цывільных. Гэта тыя самыя людзі без мундзіраў, але з чырвонымі павязкамі. Анастасія Русецкая. На вуліцах беларускіх гарадоў з'явяцца людзі з чырвонымі павязкамі на рукаве. У дапамогу сілавікам фармуюцца народныя дружыны. По-моему, столько силовиков уже на улицах находится. Зачем еще эти дружины? И так люди без формы, все боятся их. Всю мою молодость сознательно дружинники были. И сегодня, как я по телевизору смотрела, для наведения порядка. Это надо обязательно делать. Это просто глупость очередная. Понимаете? Ну что, это статус надо, да? Это же надо какие-то им права, дубину давать. Надо их подбирать, а у нас подобрать некого. И что они будут защищать? От чего?
Паводле начальніка менскай міліцыі Івана Кубракова, добраахвотнікі маюць дапамагаць ахоўваць грамадскі правапарадак. Палажэнне пра дружыннікаў Міністэрства ўнутраных справаў не распаўсюдзіла. Функции этих дружинников пока власть не говорит. И нам неизвестно, какие будут функции. Но пока что вижу я, это назад в СССР. Вот, опять мы возрождаем дружинников. Добраахвотнікаў будуць заахвочваць фінансава. Удзельнічаць у ініцыятыве можа любы паўнагадовы грамадзянін Беларусі. А як жа веданне законаў, задаецца пытаннем былы следчы Андрей Остапович. Дружинники должны понимать все законы. То есть этот человек, когда приходит и сообщает, что я что-то нарушил, он должен понимать и говорить конкретно, что я нарушил. Если он законов знать не будет, то это будет, в принципе, такая дружина. То есть прийти, разогнать, палкой погонять и так далее. Но это очень опасно. Это, с другой стороны, точно так же люди могут поступить, собрать свои дружины, и тоже начнется просто противостояние. Справоковать конфликты может и тяжкость идентификации дружинника. У нас и действующие сотрудники не особо представляются, когда подходят к людям и так далее. Там, если взять ситуацию во дворе, там, с флагом или поют и так далее. Колькасць працаўнікоў унутраных справаў у Беларусі на 100 тысячаў насельніцтва самая вялікая ў Еўропе. Між тым Святлана Ціханаўская абвесціла сілавікам дэдлайн пераходу на бок народу 25 кастрычніка і заклікала не выконваць злачынных загадаў. Рэжым ведае, што памірае і намагаецца падзяліць свой лёс з усімі вамі, запэцкаўшы гонар вашай формы. Не дапусціце гэтага. Адказнасць панясуць персанальна тыя, хто чыніў злачынствы. Пагалоўнай ілюстрацыі не будзе. У Новай Беларусі патрэбная вашая праца, патрэбная сістэма сілавых ведомстваў. Да народнага ультыматуму засталося 5 дзён. Анастасія Русецкая, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву. У Віцебску сёння адбываліся адміністратыўныя працэсы за нібыта ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. На лаве падсудных пенсіянеры. Аднаму з іх хутка 80. Падрабязней распавядзе Ірына Дарафейчук. У віцебскіх судах мог бы сёння быць рэкорд. Найстарэйшы ў горадзе пакараны за мірныя акцыі. Але справу 79-гадовага Александра Никитенки, як і справу ягонага сябра 69-гадовага Анатолия Матвеева, суддзя Першамайскага району Віцебску Михаил Юрченко адправіў на дапрацоўванне. Александра Никитенку ды Анатолия Матвеева затрымалі ў Віцебску 11 кастрычніка падчас нядзельнай акцыі. Адпусцілі мужчынаў праз 2 гадзіны, а да разгляду гучнай справы дайшло толькі сёння. Там полная фальсификация, о чем я написал в заявлении. Значит, если мы примкнули там на какой-то период, но мы не шли целый час с с протестующими. В протоколе указан дом номер 18, такого дома не существует. Ободва протоколы накіравалі дапрацоўвацца. И я считаю, что были бы все вот такими дедушками, как наши дедушки, не нужны были бы адвокаты в Республике Беларусь в принципе вообще. Очень детально слушатели, которые присутствовали в зале, увидели, как разложили по полкам подготовку материалов дела, некачественную, халатное отношение к подготовке материалов. На дапрацоўванне адправіў і суддзя Ілля Белавуз. У кастрычніцкім судзе Віцебску справу нашага калегі Вячеслава Лазарова, затрыманага таксама 11 кастрычніка за парушэнне заканадаўства аб СМІ. Журналіст не адмаўляе, што працаваў для Белсату, але фотаздымкі, далучаныя да матэрыялаў справы, аказаліся чужыя. Как мы знаем на практике, сколько прошло судов, и по 22-9, по-моему, ни одного дела не оправдали. То, что сегодня судья Белаус отправил на пересмотр дела, это уже большая победа. Скасаванне справаў у Віцебску, як і ва ўсёй краіне, сапраўды вялікая рэдкасць. Затое не бракуе рэзанансных рашэнняў суддзяў, кшталту штрафу за пікет на ўласнай лоджыі для Таццяны Севярынец. Ірына Дарафейчук, Белсат. А каб не было каму абараняць грамадзянаў ад парушэння правоў, чыноўнікі, верныя Александру Лукашэнку, душаць і адвакацкую дзейнасць. Праваабаронцы кажуць пра з'яву прававога дэфолту. Такі прававы крызіс, з которым сутыкнулася ўся краіна, бо ў выніку гэта прыводзіць да таго, што не толькі адвакатура не може якісно виконувати свої функції, але ми маємо фактично такий дефолт усієї судової системи.
Ціск на адвакатаў – адзін з элементаў таталітарнай сістэмы, адзначаюць праваабаронцы. Апошнім часам Міністэрства юстыцыі пазбавіла ліцэнзіі некалькіх адвакатаў, якія абаранялі правы ды інтарэсы апанентаў уладаў. Яшчэ некалькі юрыстаў трапілі пад адміністратыўны ды нават крымінальны пераслед. Каб абараніць адвакатаў, беларускія праваабаронцы скіравалі шэраг скаргаў у міжнародныя структуры. Роўна 16 гадоў таму не стала беларускай журналісткі Веранікі Чаркасавай, якая рабіла сур'ёзныя расследаванні для незалежнай прэсы. Яе забілі ва ўласнай кватэры ў Менску. Сярод тэмаў, якія асвятляла Вераніка Чаркасава, быў і незаконны гандаль зброяй між уладамі Беларусі і рэжымам іракскага дыктатара Саддама Хусейна. Падрабязней Михаил Пранович. Слёзы ля гэтай магілы спадарня Діяна пралівае ўжо 16-й год. Тут пахаваная ейная дачка. Забыць дзень смерці Веранікі кабеце наўрад ці калісьці ўдасца. Але шторазу, прыходзячы сюды, яна згадвае іхнюю апошнюю сустрэчу. В этот день я еще была счастливым человеком. У меня была дочь, у меня был внук, у меня был муж. Для меня это был самый лучший человек. Вот. Потому что она была умная, она была способная, трудолюбивая, любящая. Гэтак жа пра журналістку адгукаюцца і калегі. Галоўны рэдактар інтэрнэт-выдання «Салідарнасць», дзе Вераніка прапрацавала апошні год свайго жыцця, дасюль захоўвае цёплую памяць пра яе. Для мяне было гонарам працаваць ёй, бо яна сапраўды была выбітным аўтарам той інфармацыі, якой зараз ужо не так шмат. Вераніку Чаркасаву забілі 20 кастрычніка 2004 года. Скрываўленае цела журналісткі знайшлі ў ейнай уласнай кватэры ў Менску. Забойца нанёс 46 удараў ножом. Калегі і бацькі Веранікі смерць звязваюць з прафесійнай дзейнасцю. Здагадваюцца, што да забойства могуць быць датычныя ўлады. Менавіта таму, лічаць, справу дасюль і не раскрылі. Ды і почерк злачынцы здаецца ім знаёмым. Нематываваная, неверагодная жорсткасць зроблена. А сёлета мы яе пабачылі ўжо на вуліцах Мінска да іншых беларускіх гарадоў. Вось як почерк аднаго і таго ж спецыяліста. Той шматысячны пратэставы рух, што падняўся ў краіне, быў самую жаданую марай Веранікі. Так гавораць ейныя сваякі ды артыкулы ёю напісаныя. Нядаўна маці са стрыечнаю сястрою знайшлі адзін з іх. Ён называўся «Мне не жаль свой народ». Так вот, я думаю, что и тетя Дина так и сказала. Зараз бы яна так не написала. То есть на той момент гэта была скруха от того, что так цяжка разварушыць і дастукацца до людзей. І зараз, калі б яна ўбачыла, да колькіх людзей, у тым ліку і дзякуючы ейнай працы, удалося дастукацца, і колькі людзей абудзіліся, я думаю, она страшэнна просто ганарылася б сваім народам. Сёння блізкія Веранікі спадзяюцца, што ўжо ў агляднай будучыні яны даведаюцца імя забойцы іхнае дачкі, сястры ды сяброўкі. А разам тым атрымаецца паставіць кропку яшчэ ў дзесятках іншых справаў, якіх цяпер, як быццам адмыслова, ніхто не раскрывае. Михаил Пранович, Белсат. Плюс 619 хворых на коронавірус за дзень. Такую агульную інфармацыю падае Міністэрства аховы здароўя. Зразумець, колькі дзяцей сярод інфікаваных немагчыма, але Белсат даведаўся, што ў розных рэгіёнах Беларусі на карантин сыходзяць цэлыя школьныя класы. Алена Дубовик. Я для начала ложу антисептик. Мама мне его только что купила сегодня. Антисептик, захаванне дыстанцыі, нашэнне масак. Такія спосабы не сустрэцца з каронавірусам ведае чацвёртакласнік Алексей. У нас дети, не все соблюдают дистанцию, многие просто ее не соблюдают, становятся в большую кучу, и вот. Но у нас учителя всегда говорят, помойте руки или обработайте их антисептиком, либо все вместе. Міністэрства адукацыі і аховы здароўя распрацавалі рэкамендацыі для вучэбнага працэсу ва ўмовах распаўсюду каронавірусу. Але дзеці працягваюць хварэць. Зруха ў развіцці дыстанцыйнага навучання таксама не адбылося, нягледзячы на тое, што ў мінулым навучальным годзе чацвёртая чвэрць фактычна не была вучэбнай. У нас дистанционное обучение не налажено в стране.
Нету никаких обучающих роликов для детей, чтобы хотя бы включить им по расписанию, по распорядку по какому-то. Адзінае, што застаецца бацькам, навучаць дзяцей правілам гігіены, кантраляваць стан здароўя і спадзявацца, што пранясе, кажа Оксана. Алексей, сколько секунд надо мыть руки? 10 секунд. 10 секунд? Можно и 20 мылом, да? Але нават простыя рэкамендацыі выконваюцца не ва ўсіх школах. У 90-й школе захварэла настаўніца матэматыкі, а за ёй некалькі дзяцей. Взяли тесты у всех. В пятницу сообщили, у кого положительные, отрицательные, через 2 дня получается. 6 детей у нас было положительных. А в понедельник позвонили тем, кто отрицательный, и сказали забрать в регистратуре справку, что вы уже здоровы, можете идти в школу. А еще через 2 дня позвонили положительным и сказали то же самое. Бацькі дзяцей са станоўчым тэстам бралі адгулы, каб не вадзіць дзяцей у школу. Кацярына кажа, што адзінае, што робіць у іхнай школе для прадухілення інфікавання, не пускаюць бацькоў у школу. Настаўнікі, са словаў дзяцей, працуюць без масак, а вучні не ведаюць, дзе размяшчаюцца санітайзеры. Они ходят по классам, ходят в столовую, дежурят там в столовой, ходят на физкультуру, все, то есть как обычно, у них ничего такого нет. Они общаются с другими классами, со своим классом, все вместе. Бацькі школьнікаў яшчэ ў верасні казалі, што школы не гатовыя да новай хвалі пандэміі. Сёння аб праблеме гавораць ужо і настаўнікі, але адкрыта на камеру адмаўляюцца. У Менскай 66-й школе, напрыклад, хварэе больш за палову педагогаў, але кажуць пра гэта толькі на ўмовах ананімнасці. Мы паговорили з настаўніцай адной з менскіх школаў, у якой да сярэдзіны кастрычніка ўжо 4 класы сыходзілі на карантин. І адзінай абаронай педагога ў гэтай сітуацыі застаецца маска. Медицинскую маску нужно менять каждые 2 часа, иначе нет смысла. И если я буду на день покупать несколько масок, мне за зарплату будут эти маски. Какие-то меры, не на уровне школы, а на уровне государства должны приниматься меры. Пока еще массово не слегли, я не знаю, надо как-то долбить это министерство, чтобы они вводили дистанционное обучение. Унікальных парадаў ва ўмовах, калі дзеці мусяць хадзіць у школу, а элементарныя рэкамендацыі для прадухілення захворвання не выконваюцца, не дае і эксперт. Обучить соблюдать элементарные правила этой противовирусной гигиены, чтобы ребенок всегда мыл руки, чтобы не трогал лишний раз лицо, чтобы маску носил, не снимая в людных местах, там, где нет, так чего же носить, и пользовался даже перчаточками такими. Нядаўна Міністэрства аховы здароўя змяніла правілы вызначэння кантактаў першага ўзроўню, тых, каму даюць бальнічны. Сярод школьнікаў на карантин разам з хворым сыдзе толькі сусед па парце. Астатнія дзеці працягнуць хадзіць на заняткі. Алена Дубовік, Белсат. Шановное господарство, на жаль, у цяперашняй сітуацыі мы не можам скончыць аб'ектыў навінамі спорту, але праз момант абавязкова глядзіце размову Цыганкова з трэнерам віцязяў пра аўтазакі на матчах і заробкі тых хакеістаў, якія падгульваюць Лукашэнку. З вами быў Ярослав Стешык. Добрага вечара.